У NBA ўсё яшчэ ёсць адна каманда, якая ні разу не прайграла на дамашняй пляцоўцы. Нікола Йокіч працягвае рабіць нешта нерэальнае. У шоку былі ўсе. Шаноўнае гаспадарства, вітаю! З вамі Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Мінула ўжо палова снежня. Чым яна была адметная ў найлепшай баскетбольнай лізе свету? Пра гэта вы даведаецеся з першага зімовага выпуску праекту пра баскетбол па-беларуску. Ну што, пагналі! А вы ведалі, што нават праз амаль 2 месяцы пасля пачатку рэгулярнага сезону у NBA ўсё яшчэ ёсць адна каманда, якая ні разу не прайграла на дамашняй пляцоўцы. Імя ёй Орландо Мэджик. Нават нягледзячы на страту на самым старце сезону свайго галоўнага козыру, Паула Банкера, Мэджик не рассыпаліся. Годнай заменай яму ў ролі лідара каманды стаў малады форвард Франц Вагнер. Праводзіў на пляцоўцы больш за 35 хвілін за гульню і набіраў больш за 26 ачкоў і каля 6,5 асістаў у сярэднім за матч. Усё гэта дапамагло Орландо не толькі стала замацавацца ў топах усходняй канферэнцыі, але і перамагчы ува ўсіх 10 дамашніх матчах. Шкада, што ў ноч на 8 снежня траўмаваўся і Вагнер. Па папярэдніх прагнозах ён будзе адсутнічаць ад 4 да 6 тыдняў. Але пакуль Мэджик усё яшчэ трымаюць марку абаронцаў сваёй пляцоўкі, бо дома, як вядома, і сцены дапамагаюць. Нікола Йокіч працягвае рабіць нешта нерэальнае. Па-першае, у ноч на 6 снежня у матчы супраць Кліўленду ён аформіў свой 9-ы трыпл-дабл у гэтым сезоне і 139-ы ў кар'еры. Тым самым абышоўшы Мэджика Джонсона і выйшаўшы па гэтым паказчыку на 3-е месца ў гісторыі лігі. Па-другое, у наступнай жа гульні супраць Вашынгтона Йокіч абнавіў свой асабісты рэкорд рэзультатыўнасці, набраўшы 56 ачкоў. І гэта была, лічы, палова ўсіх ачкоў, набраных Нагетс у тым матчы. Што праўда, ні ў першым, ні ў другім выпадку фантастычная гульня серба, на жаль, не дапамагла яго камандзе перамагчы. Нікола на дадзены момант мае ў статыстыцы каля 40 ачкоў за матч у снежні і агульны трыпл-дабл у сярэднім па сезоне. Эй, NBA, у вас тут, верагодна, антычыт зламаўся. Нясіце новы. Сталі вядомыя паўфінальныя пары другога розыгрышу ўнутрысезоннага турніру лігі, які з гэтага году называецца Emirates NBA Cup. На стадыі чвэрцьфіналу Бакс адолелі Мэджик, дзякуючы гульні Яніса і Ліларда, што на пару набралі 65 ачкоў. Аклахома перайграла Даллас, ці, лепш сказаць, Шэй перайграў дуэт Лукі і Кайры, набраўшы сам больш, чым яны ўдвух разам. Набіраючая хуткасць Атланта адправіла дадому Нікс, а Х'юстон мінімальна перамог Голден Стейт. Ну, як Х'юстон? Арбітры перамаглі. За некалькі секунд да канца матчу яны спачатку не пабачылі магчымы фол супраць Стэфа Кары падчас выканання ім трохачковага кідка, а потым у сітуацыі, якая была максімальна схожая на неабходнасць розыгрышу спрэчнага мяча, далі фол на карысць Рокетс. У шоку былі ўсе, асабліва галоўны трэнер Warriors Стыў Кер. Што я вам распавядаю? Гляньте самі. Curry steps back on the launch, he missed it. Fight for the rebound, Payton. Poked away, 5 seconds. Boy, does Green have possession?
And Billy Kennedy says foul on the Warriors. What a sequence of events as Steve Kerr is in disbelief. Payne the second could have called a timeout through the pass out. Great job, Jalen Green getting on the floor. NBA на наступны ж дзень паспяшалася пацвердзіць слушнасць гэтага судзейскага рашэння, але асадачак шмат у каго такі застаўся. А што думаеце вы наконт гэтага эпізоду? Як лічыце, хто мае рацыю? Пішыце ў каментарах. А таксама ў першай палове снежня. Леброн Джеймс, нягледзячы на перадсезонныя планы правесці ўсе 82 гульні ў гэтай рэгулярцы, такі прапусціў матч. І нават два. З Портландам 9 снежня і з Мінесотай 14. Афіцыйна праз боль у левай стапе. У дадатак увесь гэты час Джеймс не ўдзельнічаў у камандных трэніроўках па асабістых прычынах. Лейкерс і Кліперс упершыню за 25 год згулялі свае дамашнія матчы ў адзін і той жа вечар. Раней гэта было немагчыма праз тое, што абедзве лос-анджэлескія каманды выступалі на адной і той жа пляцоўцы, якая належыць Лейкерс. Але ў гэтым годзе Кліперс завяршылі будаўніцтва ўласнага стадыёна ў Інглвудзе і з сезону 24-25 пачалі выступаць на ім. Малады лідар Шарлот Хорнетс Ламела Бол прапусціў усю першую палову снежня праз расцяжэнне ікраножнай цягліцы. У яго адсутнасць Хорнетс выйгралі толькі адзін з праведзеных 7 матчаў. Што праўда, і з Ламела ў складзе Шарлот выйгравалі не нашмат больш. Вось так распачалася зіма ў NBA. А якія баскетбольныя навіны пачатку снежня выклікалі ў вас найбольшую зацікаўленасць? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!